А вы калі апошні раз спрабавалі цэлы дзень размаўляць па-беларуску? Давайце шчыра. Перайсці на беларускую мову складана. Спачатку здаецца, што гучыш недарэчна, дзіўна, нават смешна. Баішся, што все навокал абавязкова заўважаць, як ты блытаеш слова, як ты завісаеш, узгадваючы, а як гэта сказаць па-беларуску? І гэта нармальна. Гэта эмоцыі, якія трэба перажыць, каб мова стала тваёй. Менавіта пачатак і ёсць самым цяжкім, бо выходзіш з зоны камфорту і доўгі час адчуваеш сябе не ў сваёй талерцы. Але беларуская – гэта нашая родная мова, нашая гісторыя, наш культурны код. Неважна, ці размаўляеце вы на чыстай беларускай, ці на трасянцы, ці змешваеце словы з розных моваў. Галоўнае, што вы робіце крок насустрач сваёй мове, бо беларуская жыве, пакуль ёю гавораць. І мы, беларусы і беларускі, жывём, пакуль гучыць беларуская. І кожнае сказанае па-беларуску слова працягвае нашу гісторыю і існаванне нашай нацыі. Размаўляйце па-беларуску. Як атрымліваецца? Не бойцеся памыляцца. Памылкі не сорамна. Сорамна – гэта забыцца, хто мы ёсць. А што для вас было ці ёсць самым складаным пераходзе на беларускую?